Вітаю, мяне зовут Таміліна Валентина Андреевна. Я настаўнік беларускай мовы і літаратуры і прадстаўляю дзяржаўную установу адукацыі гімназію нумар 3 горада Мінска цэнтральнага раёна. Я нарадзілася ў горадзе Орша ў сям'і эканаміста і інжынера. Мая сям'я заўсёды была шматграннай. Ад бацькоў я атрымала ў спадчыну імкненне да дакладнасці, сістэмнасці і адказнасці. Ад бабулі любоў да народных традыцый і прыгажосці беларускага рамяства. Тата з дзяцінства чытаў мне кнігі на роднай мове, фарміруючы павагу да слова і культуры. А бабуліны вышытыя ручнікі і сурвэткі сталі для мяне сімвалам нацыянальнай памяці і духоўнага багацця. Сёння я сама працягваю гэтыя сямейныя каштоўнасці пры падтрымцы майго мужа. Так паступова ў маёй душы злучыліся розныя грані: практычнасць і дысцыпліна, творчы пачатак і любоў да беларускага слова. Менавіта таму ў 2017 годзе я паступіла ў Баранавіцкі дзяржаўны універсітэт на спецыяльнасць беларуская мова і літаратура, замежная мова. Мой выбар быў лагічным працягам сямейных каштоўнасцей і той атмасферы, у якой я вырасла. Акрамя вучобы я актыўна займалася танцамі, спевамі і тэатральным майстэрствам. Гэтыя захапленні дапамаглі мне раскрыць творчы патэнцыял і навучылі глыбока выражаць эмоцыі. У студэнцкія гады я працавала аніматарам, што дало мне неацэнны вопыт зносін з дзецьмі і ўпэўненасць у правядзенні заняткаў. Дзякуючы гэтаму я адчуваю сябе ўпэўнена не толькі ў класе, але і на сцэне, таму з задавальненнем прымаю ўдзел у гімназічных мерапрыемствах, канцэртах і конкурсах. Так я ўношу свой уклад у творчае жыццё калектыва. Мая педагагічная дзейнасць пачалась у дзіцячым цэнтры Зубронак. Затым я працягвала свой шлях у Азярцоўскай сярэдняй школе Мінскага раёна, дзе выпусціла свой першы клас. Гэта стала для мяне сапраўдным выпрабаваннем і адначасова сур'ёзным дасягненнем. Сёння я працую ў гімназіі нумар 3 горада Мінска і з'яўляюся класным кіраўніком 6 класа. Кожны дзень я імкнуся не толькі навучаць, але і выхоўваць, дапамагаць дзецям раскрываць свае таленты, фарміраваць павагу да культуры і гісторыі сваёй краіны праз вучэбныя і пазакласныя заняткі. Як і шматлікіх жыхароў нашай краіны, маю сям'ю таксама закранулі трагічныя падзеі Вялікай Адчыннай вайны. Мой дзядуля быў узнікам канцлагера, а прадзядуля удзельнічаў у ваенных дзеяннях. Таму я часта прыводжу сваіх вучняў у школьны музей і на канкрэтных экспанатах расказваем пра мінулае, у тым ліку сваёй сям'і. Таму што памяць павінна жыць у нашых сэрцах і перадавацца з пакалення ў пакаленне. Разам з тым я стараюся дарыць дзецям радасць і цеплыню ў паўсядзённым жыцці. Часам частую іх дамашняй выпечкай, бо прафесійна займаюся кандытарскай справай. Гэта дапамагае мне ствараць атмасферу даверу і клопату, дзе кожнае дзіця адчувае сябе важным і патрэбным. Усе гэтыя жыццёвыя урокі, памяць пра мінулае, любоў да дзяцей, імкненне да творчасці сфарміравалі маё жыццёвае і прафесійнае крэда. Рабі, што павінен, і не звяртай увагу на тое, што адбываецца вакол цябе.